Усім прывітанне ў чарговы раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Першы эфірны дзень новага 2022 года. Збіраем мы ў гэты эфірны дзень найлепшых увогуле экспертаў і гасцей. Вось былі два палітолага, а зараз лепшы паэт Беларусі. Мае шанс сапсаваць два папярэднія паліталагічныя эфіры. З Новым годам, дарагія сябры! Что-то вот даже нават збіў мяне неяк з пафоснага настрою. Тым не менш, Андрей Хаданович, добрый день, спадар Андрей. Добрый день. Спадар Андрей, я адразу, так бы мовіць, за рогі сходу. Мы штогод адзначаем тут, как бы узгадываем, скажем так, 37-й год такой вечарынай памяці, кажем про расстраляных паэтаў. Ці пасля 2020-21 года будем мы узгадывать гэты год як рэпрэсаваную паэзію? Дай Бог, каб усе гэтыя параўнанні засталіся як бы трагічным перабольшаннем. На жаль, я ад пачатку пярэчыў супраць гэтай як бы паралелі, але што месяца маю менш і менш аргументаў, каб пярэчыць і казаць, што ўсё не так, што ў нас безумоўна лепей, што ў нас, як казала Ахматова, больш вегетарыянскія часы. Ну, адрозненне два. Яшчэ не дайшло да масавых расстрэлаў і ўвогуле расстрэлаў як сістэмы. Ну, а з іншага боку ўсё-ткі не маўчыць грамадства у той ці іншай формы. Нават выгнанае з вуліц, у падполле, у кватэры сілавікамі грамадства не маўчыць. Раней трэсліся па кухнях, да, і з палёгкай думалі, што пагрукаліся да суседа, не да цябе. У нас все-таки ёсць голас, у нас ёсць салідарнасць, у нас ёсць адчуванне памяці пра саміх сябе, можна сказаць, за апошнія паўтара гады, якое не сцерці. Я думаю, што можа таму рэжым з сілавікамі так і лютуюць, што разумеюць яны нічога, яны бессільныя зрабіць штосьці, каб іх назад полюбілі, да? Вот гэтага не будзе, і зразумела, што такой вялікай з аднога боку нелюбові да ўлады гэты год застанецца, а з другога боку ўсё-ткі нейкіх грамадзянскіх працэсаў, грамадскіх працэсаў, якія не затаптаць, не загнаць назад. Ведаеце, я прачытаў цікавую такую думку наконт таго, чаму нельга параўноўваць ось цяперашнія падзеі з падзеямі 30-х гадоў мінулага стагоддзя. Таму што вот чаму тады, калі вось забіралі людзей, заўсёды было, не забрали ж ни за что, там разберутся, товарищ Сталин, вот он же вот выратуе, скажа свое слово, бо была такая вера, можа быць, і ў ідэю, у тое, што будавалі, у нейкую уладу, у кіраўнікоў, а зараз, маўляў, гэтага няма. У гэтым і адрозненне. Але я вось чытаю, як людзі кажуць, што як не паразумеліся сваімі сваякамі, і кажуць, а навошта яна туды лезла? От сядзела б ціха, то і не было б гэтага і там затрыманняў, ці штрафаў, ці сутак, ці гадоў, і гэтак далей. Але ці не адно гэта і то же? Я згадваў, у мяне не самы вялікі палітычны досвед, але у параўнанні з феноменам неверагодных я ўсё-таки памятаю свае пратэсты 2010-го, а раней 2006-го. У параўнанні з неверагоднымі вы рэцыдзівісты увогуле. Але я ведаю, просто мае калегі, я вот у Аўстрыі 3 месяцы пражыў побач з Лявонам Баршчэўскім, да якога мне шмат па якіх, напрыклад, да, параметрах далёка, хтосьці з 94-го года арэ гэтую непростую ніву. Так вось, вяртаючыся да думкі, нейкае свята непаслушэнства, здаецца так, праўладныя ідэолагі калісьці абзывалі, да, нашу спробу Майдану,
Яно ж свята трывала, толькі ў меншым коле, і заўсёды быў асадак. Усе мы, ідучы там да сваёй мэты, перыферыйным зрокам бачылі вялікую колькасць людзей, абыякавых да таго, што з намі тут цяпер з нашым удзелам адбываецца. Да? Нават вялізарнай калоннай з аднаго пляцу на другі у канцы 2010 года ідучы, да, мы бачылі гэтыя святочныя вітрыны і з відэльцамі, там, з палачкамі, з сушы, мірныя вячэры, да, мірная нейкая. Вот просто паралельныя рэальнасці сыходзіліся, да, было адчуванне. Цікава, што людзі за вітрынай, паглынаючы сушы, думалі пра тысячы людзей, якія праходзілі, да, са сцягамі, з радаснымі крыкамі. Прапорцыя моцна змянілася, таму і рэпрэсіі, і болей, але ўсё адно, 9 з паловай, 10 мільёнаў у гэтай працэсіі не ідзе. Мы радаваліся, што здарыўся цуд. Паўмільёну актыўных, неабыякавых, да, адначасова людзей у розных гарадах. Мы радаваліся пашырэнню геаграфіі. Маленькія гарады, дзе грамадства выходзіць на вуліцу з крыкам «Адпускай», штурмуе, там пікетуе міліцыю, да, нейкія такія вось месцы. Зараз яшчэ адна паралель з 37-м не працуе. Усё-ткі там былі дзесяцігоддзі шчыльна закрытай жалезнай заслоны. У нас былі дзесяцігоддзі хутчэй як бы правакатыўнага выштурхоўвання за гэтую заслону. Да? Вот бальшавікі аднойчы філасофскі параход, да, адправілі у замежжа. У нас такіх параходаў, самалётаў, аўтобусаў, пешаходных пераходаў мяжы вельмі і вельмі шмат. Тое, з чым мы зараз будзем жыць, выклікі, да, можна ў катэгорыі мінус і ў катэгорыі плюс разглядаць. У катэгорыі мінус найбольш актыўная частка Беларусі альбо загнаная ў падполлі там, тут, у Беларусі, альбо выкінутая у самыя розныя замежжы. Так? І мы ўсе дзесьці раз'яднаныя калючым дротам на беларуска-еўразвязаўскай мяжы. Але з іншага боку яшчэ ніколі не было, вось яна паўстае, беларуская дыаспара ў свеце. Вось ён шанец зрабіцца ў гэтым свеце з усімі таксама плюсамі і мінусамі заўважнымі, як там на ўзроўні нават гангстарскіх баевікоў, да, цяжка не заўважыць ірландцаў у Амерыцы, да, італьянцаў у Амерыцы. Здаецца, нішто ў свеце не параўнаецца з колькасцю помнікаў Тарасу Григорьевичу Шэўчэнка, пастаўленых украінцамі ва ўсіх магчымых закуточках, да, свету, палякаў і гэтак далей. Беларусы робяцца, не прыпадабняюцца імгненна да суседніх народаў, да, не мімікруюцца. Вот наколькі нам тут імпэту хопіць пазначаць, цытую нашага непараўнанага да сёння класіка, насіць сваё неба з сабою, да, як з пекельных тых вод Гервасій Выліваха Караткевіцкі у ладдзі роспачы казал. У горшых, чым мы сітуацыях. Яны нагадваю на лодцы па падземнай рацэ у царства смерці, і ніякага сонца і зор не было відно, калі было сказана чалавек носіць сваё неба з сабой. Вот наколькі нам хопіць свяціць гэтым імпэтам без выгарання, да? Настолькі, можна сказаць, зацягнецца наша вяртанне ў сапраўдную Беларусь, якую мы хочам, пра якую мы марым, якую мы прагнем, якую мы, хочацца ўсё-ткі штодзённа будуем і набліжаем, хочацца так сказаць. Дарэчы, пра выгаранне мы з вами неяк абмяркоўвалі в эфіры, як на беларускай літаратуры, паэзіі, прыватнасці адбіліся падзеі 20-го года, які імпэт, вот тое, што адбывалася, штуршок дало гэта беларускай паэзіі, літаратуры увогуле. Ну, гэта вот той уздым, ён даў штуршок. А
тыя рэпрэсіі, якія былі цягам 21 года, як яны адбіліся на беларускіх творцах? Я б сказаў так. 20-й год колькасна падштурхнуў паэтаў, не паэтаў, прынагодных паэтаў да выказванняў. 21 год справакаваў балючую сітуацыю, калі некалькі аўтараў не могуць маўчаць і серыйна выказваюцца, скажем так, часам гавораць рэчы непрыемныя і балючыя, часам гавораць рэчы ўсё-ткі тэрапеўтычныя, якія хто праз сатырычны смех, хто праз слезу ностальгійную як бы дапамагае сваім чытачам. Наўскідку магу сказаць, што хоць некаторыя з гэтых аўтараў там мяняюць сваё напісанне у сетках, да, жывучы у Беларусі, але ёсць Наста Кудасова, ёсць Антон Рудак, да, ёсць некаторыя, ёсць Уладзь Ленкевіч з яго філамацкімі песнямі. Гэта літаратура, якая прыемна знаходзіцца ў адной прасторы ў адзін час з гэтымі аўтарамі, з гэтымі галасамі, у добрыя хвіліны настрою. І прысутны тут Хаданович думае, што таксама часам удаецца дадаць да хору гэтых немаўклівых людзей і уласны голас, нейкае выказванне, альбо пераклад, альбо песню. Гэта ўсё ў параўнанні з 20-м годам, канешне, больш суровая і стрыманая інтанацыя, але гэтыя людзі, я пра іншых пералічаных, яны ведаюць, што яны хочуць. Гэта ўжо хутчэй не неафіцкі нейкі такі гучны хор, гэта мудрыя, узважаныя, непадробныя, шчырыя, індывідуальныя галасы, скажем так. А давайте мы попросім прысутнага тут Хадановича, про якога ось наш прамоўца зараз у трэцяй асобе так выказаўся, пачытаць што-небудзь з таго, што можа быць, на яго думку, менавіта як бы адлюстроўвае мінулы год. Мінулы год. Ці на выбар, што падаецца яму зараз актуальным і адпаведным таму, што адбываецца, таму, што адчуваецца беларусамі. Давайте з аднаго боку я, можа быць, прачытаю тэкст, адзін з характэрных для сябе мінулай восені, там канца восені, пачатку зімы, свежы адносна, а другі зусім навагодні ці калядна навагодні, але ён без святочных радасных інтанацый, хутчэй з гэтым вось усім, у чым мы жывем і што спрабуем ператравіць, перарэфлексаваць. Першы такі. Восень фарбуе сівое волосся, восені снится зима. Часу на 10 хвілін засталося, выдых і болей няма. Стрэлкі ў клепсідры замерзлі, і ў лёдзе скончыўся час вадзяны. Заледзянела паветра ў прыродзе, храм адмарозіў званы. Тень дацягнуўся да вежы, і гадзіннік выключыў сонечны час. Толькі разбітая люстра і льдзінак стрэмкі варушыць у нас. Толькі ў крыві, што да сэрца спяшае, танец святла не пагас. Боль не чужы, і любоў не чужая рухае зоркі і час. Зрушыцца стрэлка, загоецца стрэмка, лёд ручаём запяе. Грукае ў дзверы вясна чужаземка. І разумееш, свая. Я заўважыў, часам у мяне бываюць нейкія самакрытычныя, самаіранічныя хвіліны настрою. Збольшага тэксты, якія пішуцца, яны пішуцца па адным
сцэнары. Яны пачынаюцца з-за згустку чагосьці халоднага і змрочнага, а далей пачынаецца нейкі інстынктыўны пошук святла ў канцы умоўнага тунэля. І тэксты, якія дазваляю сабе публікаваць, яны са знойдзенымі такімі перспектывамі. Я, здаецца, шмат разоў паўтарал гэтыя мудрыя словы нямецка-румынскай набелісткі Герты Мюллер пра двуадзіную задачу інтэлектуала суцяшаць не хлусячы. Вельмі лёгка ўпасці ў ружовую хлусню такую, да, сказаць людзям, што вот сёння патрэбна што-небудзь добрае, суцяшальнае, ну і скрывіць пры гэтым душою. Хочацца ўсё-ткі абодва гэтае вымярэнне захаваць. Па тым жа самым фактычна алгарытме зроблены навагодні тэкст. Ён апошні мой на сёння тэкст, 31-га я яго апублікаваў, называецца «Вечны сюжэт». З гадамі святы і будні святкуюцца аднастайней. Згараюць лішкі адвагі, але прытупляецца страх. Аматар травы і сена, шукаючы цёплай стайні, хаджу па чужых дварах, дарах і календарах. Святкуюць не па-спартанску, і хочацца ўзяць па 300. Пашлі мне Гасподзь другога, бо мусіць жа быць другі. А побач апошні лірнік калядкай вабіць турыста. Ды сэрцы быццам каменне, і муза валіць з нагі. Халоднай парой у мясцовасці, звыклай хутчэй да пугі, чым да салодкіх пернікаў, якіх не хопіць на ўсіх, на сцэне арыштаванай смяротныя граюць фугі і лупіць 7 пакрывалаў з прыгонных акторак псіх. У лесе памежным яднаюцца ўсіх краін пралетарыі, і мытнік па-чэснаму дзеліць іх вопратку з пагранцом. 3 магаў, яны ж астролагі, звольнілі з планетарыя, бо ў небе над вышкай зорка. З лішнім, шчаслівым канцом. Цар Ірад сабе ўяўляе вясёлым Дзедам Марозам, і сінія пальцы фокус рыхтуюць для немаўлят. А тая, што гоніць па небе малым ці вялікім возам, уже і сама не ведае, ці справіцца да каляд. Як добра, што ў вечных сюжэтаў існуюць свае законы. На тое і зорка, каб выйграць без гандлю і перамоў. І хлопчык з дзяўчынкай смела глядзяць у свет заваконны, бо высахнуць слёзы ў маці, і бацька прыйдзе дамоў. І будзе мора шампану, што прагне даўно быць выпіты. Са сховаў выйдуць падпольшчыкі і вернуцца ўцекачы, бо згодна разумным кнігам ёсць час уцякаць у Егіпты і час выходзіць з Егіптаў, каб рабства перамагчы, каб проста мірнае свята і больш нічога такога, каб хлопчыкі і дзяўчаткі знайшлі пад ялінкай дары. І я там мёд, піва вып'ю. Пашлі мне Гасподзь другога і 3-го, бо найлепей такое дзеліць на 3. Выдатна. Вот заўсёды как бы так зайздросціў і, думаю, вот не хапае таленту напісаць што-небудзь такое. Дарэчы, вот як вы думаеце, былі выпадкі, тая ж самая Наста Шпакоўская казала пасля падзеяў жнівеньскіх 20-го года: не магу нічога не пісаць, не спяваць, не выходзіць на сцэну. Прайшоў час, ну і яна здолела адужаць, так бы мовіць, і вярнуцца на сцэну, пачаць пісаць. У той жа час, скажем, паэтэса Крысціна Бандурына шмат пісала добрага, пісала у 20-м годзе. А вось недавно яна прызналася, што ў 21-м годзе нічога не напісала, не можа пісаць, гледзячы на ўсё тое, што адбываецца. Увогуле, наколькі творчаму чалавеку, ранімаму чалавеку лёгкага ці нелёгка захаваць сябе, як захаваць сябе ва ўсіх гэтых складанасцях?
Я думаю, што колькі тут людзей, столькі і індывідуальнасцяў, столькі тут і рэцэптаў, стратэгій. Я маю толькі ўласны досвед. Магу сказаць, што амаль нічога не пісалася, хутчэй наадварот, у 20-м. У 20-м як бы хацелася чагосьці больш актыўнага, чым пісання. Я часам свядома перакладаў нейкія палітычна актуальныя песенькі. Увесь кастрычнік і лістапад, як на працу кожны дзень хадзіў па дварах з гэтымі. Зразумела, чытаў вершы, але чытаў ранейшыя вершы. Іх у мяне ў 20-м, праўда, навагодняя паштоўка напісалася, але зусім уже пад Новы год, якую Аня Хітрык спела. Напісалася «На беразе волі», якую Падгайская, Вольга Падгайская, выбітная наша кампазітарка, зрабіла песні і вольны хор адзін час спяваў. Але гэтых тэкстаў было вобмаль. Былі хутчэй такія чарнарабочыя пераклады, перастварэнні, часам іранічныя, часам сатырычныя, злыя. А раптам, калі снегам усім і рэпрэсіямі накрыла двары і яны скончыліся, я першы раз сабе дазволіў выехаць з Беларусі на некалькі тыдняў, і тады паехала амаль штодзённа. Я думаю, што пачыналася гэта ўсё з маёй нейкай тэрапіі, з прагаворваннем маіх комплексаў, майго пачуцця віны, што чагосьці там не ведаю. Усім нам чагосьці забракла, ёсць у гэтым каліўца і чагосьці, што ты асабіста не зрабіла. З другога боку, ты з таго боку мяжы вастрэй перажываеш за родных, блізкіх, якія з гэтага. І гэта ўсё неяк злівалася у балады, якія штодзённа. Можа быць яшчэ такі эфект, што ўсё-ткі з-за мяжы справа, відаць, не ў фізічнай бяспецы, справа ў дыстанцыі, якая больш аб'ектыўна дазваляе зірнуць на тое, што ў нас ёсць. З'яўляецца хаця б крышачку адстароненасці, якая дае не проста камяк у горле, не проста істэрыку, не проста ўсхліпы, але нейкая, канешне, паэтычна-інфантыльнае выказванне, у адрозненне ад філасофіі, ад узважанай прозы, мы ўсе як бы штосьці такое хутчэй эмацыйна выкручваем, намацваем нешта. Але вельмі некепска пісалася 3 месяцы у ваколіцах Вены, у мужчынскім манастыры, у Клостер-Нойбургу. Збоку лягчэй пра гэта ўсё меркаваць, але і Крысціну Бандурыну я цалкам разумею. І ў прылівах выказвання, і ў перыядах маўчання, калі чаго няма ў нас ніякага права, гэта кінуць там нейкі дакор камусьці, хто маўчыць. Значыць, ведае, калі здольны, а калі не здольны ўзяць нейкую ноту, выказаць нейкія рэчы. Хаця я вельмі шчыра ўдзячны ўжо згаданым тут творцам, якія не маўчаць. Пра двары добра, што нагадалі. Мы з вами ўжо гэтую тэму абмяркоўвалі. Зараз можа быць асэнсаванне пасля года гэтага, як двары, як вы скажу, сцішыліся, снегам іх замяло і сталі пустыя. Вось тая цікавасць, якая прачнулася восенню 20-го года у беларусаў і выявілася ў гэтых дваравых сустрэчаў да беларускай літаратуры, да беларускай музыкі, да беларускай філасофіі, да ўсяго свайго. Яна тады вельмі узрушыла беларускіх творцаў, якім здавалася, што сваё не цікавае беларусам. Гэта цікавасць, яна застаецца зараз яшчэ? Мне здаецца, што так.
Гэта зразумела, што эфект асабістай прысутнасці і зваротнай рэакцыі проста падчас сустрэчаў ён мацнейшы, чым варыянт камунікацыі праз сацыяльныя сеткі. Але і гэта сёлета па колькасці рэакцый, я думаю, яна зрабілася 10разова больш актыўнай і адчувальнай. У мяне ёсць адчуванне, што вялікая колькасць тваіх сучаснікаў, не абавязкова асабіста знаёмых, тут і цяпер, не абавязкова ад мяне, можа, ад іншых, больш ім любімых і давераных аўтараў, але чакае гэтых выказванняў, гэтых песень, гэтых там малюнкаў, дызайнерскіх нейкіх рэчаў, але і вершаў таксама. Не стамляюся паўтараць, што гэта астраўкі часам аптымізму ў акіяне беспрасветнасці, так, што гэта нейкія лісты шчасця ў агульным моры дэпрэсіі. І вот калі мне часам у прываце пішуць і кажуць таксама знаёмыя і незнаёмыя людзі, што проста бярэм і выкарыстоўваем тэксты, шлючы тым людзям, якія за кратамі. Это адразу стварае матывацыю і падымае самаацэнку, думаю, кожнаму, хто такія словы напісаў. Дарэчы, мне ўжо даводзіцца чуць пра тое, што вот вы з'ехалі, маецца на ўвазе журналісты, вот вы ўжо працуеце з-за мяжы, то вы паступова губляеце сувязь з рэчаіснасцю, не разумееце, пачынаеце не разумець таго, што насамрэч адбываецца сёння у самой Беларусі. Тое ж самае я чуў, кажуць ужо і пра тых экспертаў, палітолагаў, якія вымушаныя былі таксама з'ехаць, што вот, маўляў, яны ўжо тут адарваліся, не разумеюць працэсаў. Поэтому это тычыцца? Я думаю, што паэзія своеасаблівы занятак. Я вот недаўным эсэ гэта спрабаваў прапісаць, а яшчэ перад гэтым мы гэта зачапілі за некалькі дзён адзін з апошніх дзён мінулага году з Альгердам Бахарэвічам праз Zoom, размаўляючы наўкол яго кнігі, якая ў Польшчы выходзіць, чаму вот актыўна пішацца паэзія, і нават празаікі пачынаюць пісаць вершы і добра пішуць. Той жа Альгерд можа быць і яскравым прыкладам, там 2-3 вершы просто з найлепшай беларускай сучаснай паэзіі. Сённяшнія беларускія рэчаіснасць больш пытанняў задае, чым адказаў дае. Мы не маем нейкіх вызначаных алгарытмаў, мы кіруемся інтуіцыяй. Это тое, што робяць паэты. Яны адчуваюць хутчэй энергетыку. Выкапал нейкую жылу, да, і пачынаеш яе як бы выпрацоўваць, а што там, куды гэтая нітачка прывядзе, там ці зорка. Мы ўсё-такі ў калядна-навагодні час, да, тых згаданых ужо ў адным вершы махаў, куды прывядзе. Вершы яны даюць, калі гэтая магія пачынае працаваць і весці, ты маеш гэтага святла, гэтага аптымізму, прынамсі у маім выпадку, больш, чым падчас спрабуючы інтэлектуальную нейкую схему выбудаваць. Да? На сёння мне гэтай схемы прозай бракуе. А вершам найлепшых сучасных паэтаў я веру, калі гэтая магія пачынае дзейнічаць, ноўткі згаданых Антона, Уладзя, Насты, некаторых іншых, я веру, што ўсё будзе добра. Прынамсі у Андрэя Хадановіча неблага, скажем так, бо нават кнігу выдаў сваю, так падазраю, што рыхтуе чарговую кнігу да выдання. Лёгка было вот устроіцца, знайсці месца, не было адчування, вот як
Патрапіў тут як нейкі як ліст на вадзе у рэчцы ці вот як невядома што. Ну, і калі вы зараз, Змецер, пра быццё па-за Беларуссю, так, то у маім выпадку нічога прынцыповага не змянілася, акрамя адной сумнай акалічнасці. Раней я сам вызначаў траекторыю, геаграфію і гісторыю сваіх падарожжаў. Хтосьці з зласлівых маіх прыяцеляў там уже выказваўся. А ў выпадку з Хадановічам мала чаго змянілася. Ён як раней падоўгу не бачыў сям'і, так і цяпер не бачыць. Ён і раней там менял города, да? Як у савецкай песні спявалася і краіны. Але раней у мяне было так, што я 2/3 часу хацеў бы у ідэале праводзіць дома, а іншую ў раздроб перыядычна, час ад часу, раз по раз выдаткоўваць на нейкія падарожжы. Я б хацеў усім нам. У нас з'явіўся некепскі досвед апошніх 1,5 гадоў дачынення са светам. Па максімуме скарыстаць гэты досвед. І ў замежных кантактах, і проста ў дакрананні да іншай культуры, іншай, скарбніцы нейкай думкі, чэрпаць з гэтага, засвойваць, набліжаць да Беларусі, але ўрэшце рэшт вярнуцца да таго, самім вызначаць, калі нам захочацца выйсці за парог дома, а калі нас пацягне і мы усе вернемся дадому. І як бы гэты дом будзе азначаць бяспеку, стабільнасць, незалежнасць, свабоду, ды што тут казаць, усе мы разумеем, пра што нам марыцца. Дарэчы, вось я не адзін раз чуў, я думаю, вы там пра паэтаў найперш, хаця і пра празаікаў, калі потым чыталі іх, перачытывалі іх творы і казалі: ты глядзіце ж, ён жа ж прадбачыў, што будзе вот у нас, што будзе, якія падзеі будуць у будучым. Маеце такі верш, можаце прадказаць, што нас чакае? Калі настануць гэтыя часы, калі мы нарэшце ізноў будзем самі вызначаць свае маршруты, гадзіны, часы прыбывання? Што тут казаць? Я думаю, што я згадаю тэкст, якім развітваўся з 20-м годам, напісаў як бы хутчэй пра настроі 21-го. І праз год я з ім сябе больш атаясамляю, чым летась. Летась я фактычна проста выканаў замову чалавека, якога вельмі люблю і паважаю, з згаданай Ані Хітрык. Я ўявіў, як яна будзе гэта чытаць у Ізраілі. Выбіраючы інтанацыі, я спрабаваў зрабіць іх больш хатнімі, больш сцішанымі, як бы прымяраючы на лірычную гераіню, хутчэй, чым героя. А сёння ў мяне і праз маё горла гэтыя інтанацыі як бы праходзяць, я яго больш менш Аніным, а больш сваім уже ў 21-м годзе бачу. Я пра навагоднюю паштоўку, якую прачытаю, думаю, вот хай прароцтвы кожнай страфы хутчэй здзяйсняюцца. Так сам сябе часам накручваю і спрабую суцешыць, што так яно і будзе, бо інакш немагчыма. Будзем гатаваць на святы печыва, рыхтаваць прэзенты і дары. Будзем жыць бясстрашна і бяспечна на сваёй зямлі, гаспадары. Кантрабанду дзеда Мікалая на аленях прывязуць табе і запаліць, зорачка малая, ёлачку па схеме БЧП. Нашы зоркі вернуцца на сцэну, удзячную улюбёным галасам, бо свабода і любоў бясцэнныя, іншыя накалядуеш сам. Вандраваць не толькі ў самалёце, не баяцца крокаў уначы, ва ўсю мощь не гнаць па галалёдзе, а на святы печыва пячы. Лёс
як навагодняя паштоўка, што сястры на волю, піша брат. Краты – гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Аднаго году мне замала, каб сказаць, прароцтва гэта ці не прароцтва, але, конечно, здзяйснення кожнага з радочкаў вельмі хочется. Ну і спрычыніцца хочется таксама, каб гэта хутчэй здзяйснялася, конечно. Ну, поэтам, творчым людзям тут прасцей, чым тым же самым палітолагам, таму што у гэтым прароцтве не акрэсленыя межы і даты, што вось тады-то здарыцца вось гэта. А тут вот здарыцца, а вот праз месяц ці праз 2 гады тут ужо не важна. Галоўнае, што здарылася, значыцца прароцкі верш. Дзякуй вялікі. Андрей Хаданович, Зміцер Лукашук. Ну, ялінку ўсім у БЧБ колерах і хаб хутчэй з прыгожымі і своечасовымі патрэбнымі нам прэзентамі. Да. Ну і каб ўсё ж такі да жыцця, дзе не існуе крат. Так. Дзякуй вялікі.